Добрый дзень, паважанае гаспадарства, разам з вами Варвайская Астра, і гэта працягванне праходжання гульні Сталкер Даліна Шорахаў. І ў гэтай часткі я вось паспрабую далей прасунуцца па галоўнаму сюжэту гульні гэтай мадыфікацыі. Так, вось мы знаходзімся, значыцца, на базе. Эй, дружище, подходи, есть дело. На базе сталкераў. Так, хтосьці нас тут паклікаў. Хто гэта ў нас тут? Ілля Барбос. Вітаю, штосьці я тут цябе раней не бачыў. Ты тут нядаўна? Да, нядаўна. Ёсць справа грашовая. Цікавіць? Давай, расказвай. Па сутнасці тут непадалёк ёсць закінуты лагер. Так, кажуць, што там нейкая жывёла завялася. Значыцца, днём дзесьці азнаецца, ноч на паляванне выходзіць. Мясцовыя сталкеры абыходзіць гэтае месца стараной, баяцца. Так, трэба, значыцца, знішчыць гэтую жывёлу. Ну, добра, я не слухаць. Звесці паляванне. Ну, тады падыходзіў 2 гадзіны начы. Тая жывёла толькі па начам выходзіць. Так, ты часам не сустракаў тут сталкераў, у сабобеса або бывалага? Так, як жа ж, былі такія, нават і не веду, дзе яны. Вось пасля палявання я тебе ўсё і раскажу. Добра, а што такое? Я падрыхтаваны да палявання. Хаця не, я пакуль нет, не падрыхтаваны. Вось, я зразумеў, да. Гэта проста так. Так. Менингит – очень страшная болезнь. После нее либо умирают, либо становятся дураками. Вот мы с братом болели. Значит, трэба зараз у нас нам спытаць у гандляра на мясцовага пра наших сяброў, якіх мы павінны, так сказаць, знайсці. Так, яшчэ адну дуру в нашай даліне стала больш. Ну нічога, што трэба. Так. Ага, значыцца. Так, што хтосьці з заказам памятаў. Ага. Расліну анамальную трэба здабыць, тады ён вам раскажа ўсё пра нашых сяброў. Окей, добра. Якая интересная штука. Значит, давайте по сутности выконаем это задание зараз. Я буду валить невеличкие частки. Такие как бы по 5-15 хвилин. Как по сутности. Ой, это не туда зашел. Как просто. Просто их невеличкими робить и запомповывать по несколько часток за один день. Хотя, в принципе, можно было бы и одну зробить великую частку. Я же все хочу так робить. Значится, вось тут у нас знаходзіцца анамальная расліна. Даследаваць мясцовасць. Знайсці анамальную расліну по заказу ландшафтовцаў і перадаць гандляру. Так. Дзе у нас расліна? Расліна у нас павінна быць тут. Вось яна. Нет. Да. Вообще у нас тут находится раслина, теперь аккуратно идем назад и вертаем раслину. Еще треба аптечек здесь знайсці, бо їх як-то зовсім мало. 0.
О, здоровый образ життя. Так, ну що там зараз Ну що, я в може, процесі. передохнуй Ну, все зрозуміло. Ти я так зимою так само був у процесі. Тримай свою розсліду. Ну, беру свої слова назад. Ти, блін, настрой мене підняв. Бери 3000. Заработав по плану. Так, добре. Да. Это у нас техник. Ну так, вітаю. О, у нас уже 6000. В принципе, можно ремонтовать супротивгаз. Наш плащ. Значится. Так, ага, ось у тебе треба спитати. Так, нові твари. Вітаю. Так, їзда. Так, що шукаєш у гэтых краях? Шукаю трох сяброў, труса, балбеса і бывалага. Так, странно. Як правило, сюди люди за хабаром ломяцца, а не сяброў шукаюць. Ну, ось яны якраз такі шукалі артефакт сэрца Аазіса, да і не вярнуліся. Так, Так, да, уже многія за гэтым вядуць артефактам палявання, да вось толькі не бачыў яго яшчэ ніхто. А сталкераў гэтых памятаю, але я недаведачная, так што нічога расказваць за просто так не буду. І колькі ты хочаш за інфармацыю? Грошы твае мне не патрэбны, а вось паслуга будзе патрэбна. Так, што за справа? Быў тут у нас сталкер по прозвішчу Фёдор, уйшоў у цэнтр даліны за жирными артефактами. Да толькі памёр ён дзесьці, мабыць. Так вось, ён перадаў мяне флешку з ценнай інфармацыяй, да толькі Васька пошта жывёла. Вырашыў сябе яе забраць. Такое зрадніцтва просто так заставіць нельга. Разумееш, што я хочу сказаць? То, так, ага. Што на флешке? Вось гэта не твоя справа. А сам чаму не вырашаеш пытанне? Ага, рэпутацыя, значыцца. А у нас рэпутацыя нармальная, таму можна... Ага, тут... Ага. Нельзя на не шукаць гэтага Басю. Вось на координаты. Добра. Значыцца, нам далі координаты, і мы павінны будзем забраць у кур'ера. Так, забрать флешку Федора у курьера и отнести ее мутному. Слушаю тебя. По сутности, это довольно простое задание. Правда. Правда, виконую я його уже в наступної частки. Великий дякую за прогляд. До побачення.